вольны ад кайданоў на такім бездакорным спатканні. Не абняць, не сарваць, не аддаць у ляту ні твае, ні мае абяцанне. Я сабой запаўняю пустэчу тваю, я не ведаю інш паклікання. Калі я вучылася ў школе, у нас же была і руская, і беларуская мова. Па рускай мове у меня заўсёды было 3 альбо 4, так, па псябальнай. А по беларуску у меня заўсёды была 5, 4, 5. І мне вельмі падабалася размаўляць па-беларуску, і чытаць, і пісаць на беларускай. У меня вельмі добрыя атрымліваліся тады сачынення, так, проза і стихи, верши тогда я тоже уже складала, а лишь больше на русской мове. А потом так жыццё склалася, што у асноўным у нас же рускамоўная і адукацыя рускамоўная і наваколле, так. Ну і так ужо атрымалася, што я больш пісала на рускай мове. А тут, магчыма, душа запрасілася па-беларускаму. І спяваць, і пісаць, бо ёсць такія, я як творца, так, ёсць такія словы, скажем так, ёсць такія словы, якіх, напрыклад, у рускай мове, ну, і няма, як у беларускай, так, вот, по-русски можно сказать, я люблю эту женщину, так, я люблю эту женщину, я люблю картошку, я люблю селедку, я люблю и все это, так, а по-белорусски можно сказать, я кахаю любую мою, так, уже неяк інакше. Была лебедочка, белые ноги у чорным карыце, ноги стамілись з доўгай дарогі, у чорным карыце студзёна вадзіца. Секла прыгожая дзіўныя косы, красила белое в огненно-рудым, падала память косами у росы, падали зорки в жаху безглуздым, падали зорки у жаху безглуздым. Копьями травы по скошенным поле у тела утыкались, дерли на частке, анёл у крылах тягнул свое горе, несу катаванне, слабое счастье.